Вось кошт тут 22 рублі. Тая форма, якую робіць прамысловасць наша, беларуская, яно значна даражэй, ну і 10 ў 2-3 разы. А гэта вось тут бавоўна, гэта будзе вельмі добра, натуральная тканіна, алергіі ніякой не будзе ў дзіцёнка. Калі мы набудзем такую вось спаднічку, так, і, напрыклад, гольфік, вот, 10 рублёў каштуе, так, у школу можа дзіцёнак пайсці, так, разам 30 рублёў. Набываюць рэчы у цэнтралізаваных крамах, гум, цум ці якія-то там вялікія буслік, але зараз ёсць столькі прапаноў і танных, і можна дзяцей так добра і прыгожа адзець. Школа павінна як дома быць, каб зручна дзіцёнку было, практычна, камфортна. Няхай настаўнікі адзяваюць белую кашулю, прыгожа апранутыя, делавы стыль. Гэта вот будзе задаваць тон дзецям. Мне нравится одежда, которую моя мама